Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час з невялічкім спазненнем. Ну але што зробіш, вот ложак запраўляў, не мог своечасова подключыцца. У нас у эфіры прадстаўнік фракцыі Беларусы у Координацыйнай радзе, блогер, прадпрымальнік Александр Кнырович. Добрый день, спадар Александр. День добрый, господа, Зміцер, день добрый всем гледачам Еврорады. Так, вельмі шмат нешта тэмаў мы з вами накидали для абмеркавання. Давайте, можа быть, пачнем с, як это звычайна, с эканомікі, с коррупции, як вы это любите. Ну, правда, не вашей коррупции, а коррупции у футболе, на якую вы звярнули увагу у сваім апошнім відэо. Я, дарэчы, раю усім, карыстаючыся момантам, подписаться на YouTube канал спадара Александра Кныровича. Усе цікавыя думкі свае ён выкладае у таких видео, такі влогер Александр Кнырович со своими думками. Так что подписывайтесь, расширвайте, ну и покидайте свои пытанні и комментары, безумоўно, у тым ліку и под YouTube каналом Еврорадио, потому что, ну, не будете подписаны на наш канал, пропустите ж Кныровича по пятницах. Тому, что там с футболом не так? Я разумею, футбол — это гроши. Где гроши, там коррупция. Но, простите, белорусский футбол. Гроши, коррупция. Так, ну, дякую, Зміцер, за такі пас у мой бок і бок того відео, якое вийшло вчора на каналі Кнырович План. Так, мы знялі відео, но паколькі пачаўся чэмпіянат Европы, нам было вельмі цікава паглядзець на то, як выглядае у тым ліку беларускі футбол з лічбы. Но якія галоўныя лічбы? Ну, зразумела, ёсць бюджэты клубаў, а ёсць то, колькі каштуюць, менавіта каштуюць звычайныя гульцы, што ў Беларусі. І мы параўналі гульцоў у Беларусі, іх кошт з гульцамі. Ну, зразумела, што галоўныя там каштоўнасці знаходзяцца у нас у Вялікай Брытаніі. Там сярэдні кошт футбаліста аднаго каля 60 мільёнаў еўра. Гэта як кошт сярэдняга беларускага завода дзяржаўнага, ведаеце. Але параўноўваць з Брытаніяй, напэўна, ну, не вельмі добра. Таму мы параўноўвалі з тым, што адбываецца у футболе з пункту гледжання лічбаў, канешне, у Украіне, напрыклад, і ці ў Грузіі. Так адбылося, што мы здымалі гэтае відэо там тыдзень таму, а учора, ці ўжо пазаўчора грузіны перамаглі Партугалію, выйшлі ў першы раз у жыцці, выйшлі ў наступную частку чэмпіянату Европы, з чым я віншую іх самых. А таксама віншую, канешне, всех заўзятараў футбола. І звярнуў увагу на такую лічбу. Уся беларуская зборная зараз каштуе 8 мільёнаў еўра. А сярэдні ігрок грузінскай каманды, адзін ігрок, каштуе трохі больш за 6 мільёнаў. І вось з гэтага пункту гледжання мне было вельмі цікава разгарнуць, як кажуць іншы, не такі добры вядучы, як Зміцер, а Павел Свернов кажа, разгарнуць гэтую цукерачку трохі больш падрабязней і паглядзець унутра. Як так адбываецца, што беларускі гулец, у сярэднім гулец зборнай каштуе 400 000, а грузин каштуе 6 мільёнаў, у 15 разоў больш. Я уже не кажу про украінцаў, якіх кошт аднаго гульца каля 15 мільёнаў еўра, і яны гуляюць у вельмі вядомых клубах. Мы разумеем, што і ў Арсенале, і ў Рэалі, у іншых вялікіх клубах Еўропы іграюць украінцы. Там вся зборная грае ці ў Шахцёре, ці у вядомых еўрапейскіх клубах. Я прапанаваў маім гледачам паглядзець уважліва на гэтыя лічбы, яны вельмі цікавыя, і паспрабаваў адказаць на пытанне, чаму так адбываецца. Адказ на гэтае пытанне ёсць у відэо. Ну а што ж датычыцца карупцыі? Ведаеце, Зміцер, калі у нас уся галіна футбола зараз дзяржаўная, ну амаль уся, у нас засталіся там, напэўна, Батэм можна лічыць недзяржаўным клубам, але ж ён атрымлівае таксама дзяржаўную падтрымку. І Крумкачы у нізе другой лігі, якія знаходзяцца. Усе астатнія клубы, ну амаль, там ёсць яшчэ трохі. Але ж яны карыстаюцца дзяржаўнай падтрымкай. Гэта дзяржаўная зараз галіна, і ў ёй, як у звычайнай дзяржаўнай галіне, ёсць і тая самая карупцыя. Канешне, найбольш больная справа — гэта справа Салігорскага Шахтара. Калі раней гэта быў галоўны клуб, то зараз гэта клуб, які стаіць на вуліцы з вышэйшай лігі, там некалькі уголовных крымінальных справ. Артыкулы ўсё тыя ж, артыкулы ж звязаныя з, ну, першую чаргу з тым, што яны ўплывалі на вынікі матчаў,
А другое, што вось гэтыя самыя дзіўныя трансферы, на якія звярталі ўвагу, ну, у тым ліку аматары, у тым ліку каментатары беларускага футбола, што как бы у Салігорск адбываюцца вельмі дзіўныя такія покупаюць гульцоў, якія потым нідзе не гуляюць і потым сыходзяць з клуба кудысьці невядома куды. Ну як звычайна адбылося так, што гэта хтосьці прыкладаў сваю руку, і такі маленькая такая была крыніца для асабістай кішэні, асабістага гаманца. Таму ўсё як звычайна, як і ў любой дзяржаўнай галіне. Ну калі цікава каму ўсё ж такі трохі больш падрабязней разабрацца, прапаную паглядзець відэо на канале. Яно мне вельмі падабалася, але чамусьці, канешне, яно не мае такіх праглядаў, як відэо пра дэвальвацыю ці пра параўнанне Беларусі з Літвой. Трэба было просто закруціць у апісанні, як карупцыя ў футболе ўплывае на дэвальвацыю беларускага рубля. Ведаеце, мы абмяркоўвалі гэта у выданні Жэні Суглака, якое хутка выйдзе, і мы прыйшлі да высновы, што калі у любую тэму вписывать слово «девальвация», то проглядов будет в 2 разы больше. И тому вы маете рацию, конечно, Змитер. Я не такие досвідченный журналюб, как вы. Мне еще учиться, у вас и учиться. Ну, вы еще можете параиться с іншими людьми, якія займаются прасоўваннем. Вот калі поглядеть, там, скажем, ютубы описание там асобных каналаў, то вот паўсюль ёсць Лукашенко. И вот добавляйте яшчэ футбол, Лукашенко, девальвация и все. Вы ведаеце, у мяне на пачатку працы з каналам і больш за год я працаваў гэта дзіўна, але у меня быў прадзюсер, і яна паставіла справу так, што мы ніколі не выкарыстоўваем у назвах і ў наших гэтых вокладках нашего відэо слова Лукашенко. Гэта было зроблена наўмысна, і калі на пачатку працы мне гэта здавалася вельмі дзіўным, чаму мы не выкарыстоўваем такую добрую магчымасць, то зараз я вельмі удзячны гэтай дасведчанай жанчыне, таму што гэта ўсё ж таки некае адмежаванне ад гэтага і чалавека, і гэтага твара, якога я не жадаю бачыць ні на вокладках, ні на наших назвах, наших выданняў, нягледзячы на тое, што гэта, конечно, зніжае прагляд. Ну, але як бы вы гэтага вось не спрабавалі унікнуць, сёння я вам не пакіну такой магчымасці, хочаце, не хочаце, а давядзецца вам умоўна пасядзець побач з Лукашэнкам. Але перш чым ўсё ж таки спадар Александр так мякка подвёў, каб я яшчэ раз нагадаў пра неабходнасць подписываться на YouTube канал Александра Кныровича, пакідайце свае каментары, расшэрвайце, ну безумоўна рабіце ўсё гэта, калі для вас это бяспечна. Ну і адпаведна YouTube канал Еврорадио вам таксама як нагадалка, подписывайтеся, пакідайце свае каментары, націскайце на званочак і пішыце пытанні. Таму ўсё ж таки да Лукашэнкі, але праз пытанне эканомікі, я так думаю. Глядзіце, ёсць два таких прызначэння звальнення, якое адбылося учора. Звальненне міністра замежных спраў Алейніка і прызначэнне Крутога на пасаду кіраўніка лукашэнкаўскай адміністрацыі. Ну, здавалася, абсалютна дзве розныя падзеі, не звязаныя ні з чым. Але ў мяне такое адчуванне, што іх звязвае адно – эканоміка. Таму што па бачанні Лукашэнкі асноўная задача усіх дыпламатаў, усяго дыпламатычнага корпуса і МЗС у тым ліку гэта гандляваць беларускімі трактарамі па ўсім свеце. Ну і ўвогуле как бы ўсімі беларускімі таварамі. Вот галоўная мэта. А амбасада Беларусі у Расіі гэта ну такое торговае прадстаўніцтва Беларусі у Расіі, і яно таксама мусіць найперш займацца эканамічнымі пытаннямі, як тым же самым гандлем з аднаго боку, так і выманіваннем расійскіх грошай, крэдытаў там ці яшчэ чаго на падтрымку беларускага рэжыма. І таму прызначылі двух людзей, якія как бы вот на гэтым накірунку будуць
ну можа быть лепшага поспеху доб'юцца, так ці не? Вось як вы як эканамісты, як бізнесмен ацэньваеце і глядзіце на гэтыя два прызначэнні звальненні? Ну ведаеце, вось першае з іх это прызначэнне крутога былога пасла Беларусі ў России на пасаду кіраўніка адміністрацыі, конечно, прыцягвае большым узорчым как бы чым другое. Чаму? Таму что Дмітрый Круты быў такой вельмі цікавай фігурай. Ён на працягу года астатняга нёс такую хуйсню. Ён ну просто кожны тыдзень ён выдаваў нешта вельмі цікавае. То ён карабелі у России разам з беларусамі будаваў, то ён адчыняў нейкія прадпрыемствы ў Магаданскай вобласці. І кожны тыдзень гэта была такая дурата, что я чакаў, ведаеце, чакаў таго часу, калі пройдзе, напрыклад, 1 год, і можна будзе распавядаць і ўспамінаць. Дмітрий, ты ж казаў вось гэта, і вось гэта, а яшчэ вось гэта ты казаў. Але спрыгнуў чалавек. Ведаеце, зараз ён на такой пасадзе, калі ты ему уже у яго і не запытаеш, как бы, а як же ты паабяцаў, вось, ну не ведаю, там залатыя горы, паабяцаў усіх перамагчы на расійскім рынку, але адбываецца наўпрост штосьці іншае. Таму мне, ну, напэўна, ён такі, как бы, чалавек, які адчуваў, как бы, себе, что гэта збегаць трэба з гэтай пасады, бо могуць і запытаць, у тым ліку і Лукашенко, можна запытаць, а што ж ты, таварыш, мне тут абяцаў. Таму вось гэта, менавіта з гэтага пункту гледжання мне цікава, ён спрыгнуў. І у нас пачынаецца некая новая праца новага пасла, які будзе мець магчымасць сказаць, ну гэта ж не я, гэта ж все той самы папярэднік мой, ён как бы вам тут наабяцаў, а я ж все ж таки больш разумнейшы. Бадар Александр, вы думаеце, што нейкі кіраўнік, ну то амбасадар, нават калі гэта амбасада России, можа вот так вот ты пальцам тыкнуць у бок кіраўніка лукашэнкаўскай адміністрацыі і сказаць, да этого гэны вон лох нешта там вам абяцаў? Ну, ведаеце, напэўна, тое, што мы будзем бачыць у СМИ, гэта не тое, што адбываецца ў курылках, ведаеце, у такіх малых зачыненых кабінетах за зачыненымі дзвярмі. І, напэўна, за гэтымі дзвярмі адбываецца менавіта так. Менавіта так гэта і так размова і ідзе, ну, гледзячы на той узровень карпаратыўнай культуры, які ёсць у гэтых людзей. Таму, как бы, вось я бы не браў на сябе такое паўнамоцтва казаць аб тым, як будзе зараз далей на расійскім напрамку. А ён, зразумела, найбольш такі, ну, важны для Беларусі. Потому что я нагадаю, больше за 60% белорусского экспорта это все из России, и там великие проблемы. Там Китай вытискает Беларусь з российского рынку. Тому я не упомню, что новый посол сможет нечто сделать не то, что сделал спадар Крывы, але, пробачьте, Круты. Это у меня был такие, видите, не будем казать нашим глядачам, кто у меня был с фамилией Круты. Крывы, але ж все ж таки звернемся. Спадар Дмітрий Круты. Так вось, што ж датычыцца Ражэнкова, ну, ведаеце, я не ведаю, што там адбываецца за тымі самымі зачыненымі дзвярмі, як яны паміж сабою змагаліся, але палітолагі кажуць аб тым, што менавіта паміж Дмітром Крутым і Максімом Ражэнковым і адбывалася гэтая спрэчка, гэтая бойка за тое, хто будзе кіраўніком адміністрацыі прэзідэнта, і вось у гэтым выпадку атрымаў перамогу той самы Зміцер. Што будзе рабіць Ражэнкоў на пасадзе міністра замежных спраў? Я упэўнены, што не будзе ніякай змены. І ведаеце, таварыш Алейнік быў вельмі недоўгі час быў кіраўніком, потому что гэта 1,5 гады, гэта недоўгі час, і ён не паспеў адзначыцца нейкімі такімі буйнымі нейкімі рашэннямі, нейкімі цікавымі словамі, якімі звычайна адзначаецца, напрыклад, кіраўнік на той ж самой пасадзе таварыш Лаўроў. Так, таму мы пачакаем, што з гэтага будзе, але я не чакаю нейкіх такіх буйных перамен і, ведаеце, разварота Беларусі ад Афрыкі да Польшы ці Літвы.
Я вернуся до крутога, про якога вы сказали, что ён так вельмі своечасова і удала соскочыў с тэмы галоўна кіраўніка гандлёвага прадстаўніцтва Беларусі ў Москве под назвай амбасада Беларусі у России у Москве. Але вот у мяне была размова с Анатолем Котовым, які сказаў так, что у прынцыпе то круты застаецца на гэтым вось накірунку развіцця эканамічных гандлёвых адносінаў с Россией і на пасадзе кіраўніка лукашэнкаўскай адміністрацыі. Таму што зараз для Лукашэнкі гэты накірунак самы важны, і ў прынцыпе круты на пасадзе адміністрацыі будзе займацца больш хуткім увядзеннем у жыццё так званай эканамічнай інтэграцыі Беларусі і России і прыцягваць расійскія грошы на падтрымку лукашэнкаўскага рэжыму. То есть вот ён как бы і застаецца ў гэтай тэме толькі на іншым узроўні. Ну, ведаеце, магчыма, спадар Котов больш засведчаны, чым я у гэтай справе, але з майго пункту гледжання зараз тая пазіцыя, якую будзе займаць Зміцер Крутой, будзе дазваляць яму даваць нейкія нагады гэтаму новому кіраўніку пасольства Беларусі у России і патрабаваць адказнасці, патрабаваць справаздачы. То бок адказнасць на прасоўванне гандлёвых інтарэсаў Беларусі ў России будзе ўжо не на ім. І ён будзе ў такой номенклатурна у вельмі зручнай такой пазіцыі. Калі я лічу, якія паказнікі трэба дасягнуць, а вы павінны іх дасягаць. Таму, магчыма, ведаеце, у рэйтынгу ён падняўся на ступеньку вышэй і таксама будзе займацца справамі пабудавання нейкіх адносін з Россией, але ўсё ж таки адказнасць уже на наступным кроке будзе, а ён будзе толькі ставіць задачы. Я коротко вернуся до Рыженкова. Просто по словах Павла Латушки, давайте вы не будете зараз ставиться до яго як до свайго оппонента по координацыйнай радзе, а вот як до словы былога дыпламата, які описывае падзеі. Ён кажа, что приблизно 2 месяца тому вось ім пришла информация, что эмиссар президента Франции Макрона приезжал в Минск, где отбыліся закрытые перамовы с Лукашенком и с Рыженковым, які на той момент был выконваючым абавязки першага намесніка лукашэнкаўскай адміністрацыі. А на мінулым тыдні, кажа Латушка, мы атрымалі паведамленне, что Рыженков знаходится на телефонной сувязі с Елисейским палацам. Можно меркаваць, что для паляпшэння адносінаў з захадам яны задзейнічалі менавіта французскі вектор. Скажите, ўсё ж таки вы верыце як эканамісты, як ужо ўсё ж таки палітык у тое, что вось гэты французскі вектор сапраўды можа спрацаваць і захад, Францыя прынамсі, ці скажем так, захад руками Францыі будзе перагортаваць гэтую старонку? Веру. Калі казаць вельмі сцісла, ну, па-першае, давайте я падтрымаю вас, я не буду ставіць да слову Павла Латушка як да таго чалавека, з якім мы спрачаемся ў межах координацыйнай рады, а ўсё ж таки як да дасведчанага у пытаннях дыпламаты чыноўніка былога. Так вось, я веру, ну давайте паглядзім на сітуацыю. Той самы прэзідэнт Макрон быў чалавекам, які тэлефанаваў да Пуціна у той момент, калі пачалася вайна. І Францыя займае вельмі актыўную пазіцыю. Францыя на гэтай тэме для сябе робіць рэйтынг в Европе, калі будзем так казаць. У яе вельмі актыўная пазіцыя. І таму тое, што некія эмісары маюць стасункі з рэжымам Лукашэнкі, такія, ведаеце, стасункі за зачыненымі дзвярмі, гэта нармальна і гэта павінна адбывацца. Больш за тое, я скажу, што з майго пункту гледжання у Лукашэнкі і у Макрона ёсць адная агульная мэта. Ім абоім трэба адпаўсці ад Пуціна падалей. Таму што як бы зараз не публічна Лукашенко не паціскаў руку і ўсё астатняе Пуцін, але насамрэч ён жа павінен разумець аб тым, што яго уцягнулі гэтую вайну, што ніякіх бонусаў ад гэтага няма, што ён вельмі небяспечным становішчы зараз знаходзіцца, і таму вось гэтыя такія, ведаеце, сустрэчы
сустрэчы за прадстаўнікамі Макрона, яны і магчыма, я бы быў бы вельмі здзіўлены, калі б іх не адбывалася, і магчыма гэта прызначэнне на пасаду Рыжанкова гэта азначае менавіта гэта. Але будзе штосьці з гэтага, будзе з гэтага якісьці вынік, мне невядома. Пакуль гэта такія вельмі слабыя такія сігналы ў той бок, у бок захада, ну а таксама, канешне, у бок Крамля. Будзем глядзець, але калі вы кажаце перагарнуць старонку, ведаеце, калі б я быў захадным палітыкам, а не беларускім, я б сябе задаў пытанне, што для нас даражэйшае? Знесці Лукашенко? Гэта адбудзецца, але невядома, калі адбудзецца. Ці мір ва ўкраіне і спроба выцягнуць Лукашенко з-пад уплыва Пуціна? Што больш рэальна? Што значна больш рэальна, чым сёння ставіць пытанне аб тым, што Лукашенко павінен сысці. Таму мы можам з вами, як беларусы, вельмі да гэтага крытычна ставіцца, але з пункту гледжання рэал-палітык гэты працэс павінен адбывацца. Добра, я да вас яшчэ, спадар Александр, як да вялікага прыхільніка жанчын у палітыцы, з нагоды Наталлі Петкевіч, яе вяртання, якія у вас думкі? Есть такая не вельмі прыгожая прымаўка расійская: стары конь бразды не порціць. Конечно, гэта не вельмі прыгожа так казаць пра жанчыну, але гэта такая жанчына, якая была вялікай зоркай на беларускам таком палітычным небасхіле 10 і болей гадоў таму. І таму яе вяртанне на значную пасаду гэта азначае, па-першае, вельмі кароткую лаўку запасных у Лукашэнкі, што няма ўжо каго прызначаць, што прыйшлося выцягнуць Наталлі. Ну, а па-другое, гэта ніякі, ведаеце, не прыкмета нейкай лібералізацыі либо чагосьці іншых. Наталля Петкевіч цалкам адданая Лукашэнкі асоба. Гэта тая асоба, якая, ведаеце, набірала эскорт для Лукашэнкі. Об этом распавядала акторка Купалаўскага тэатру. І таму гэта такое умацаванне гэтай самай вертыкалі, але ўсё ж таки гэта азначае яшчэ, што там няма каму працаваць, што вельмі малы такі запас гэтых номенклатуршчыкаў і трэба выцягваць такія старыя кадры. Ну вось і гэты стары кадр вернецца ў Мінск з ЗША, дзе там наелась дэмакратіі і прыедзе как бы у нармальную аўтарытарную, вот звыклую іхняму сэрцу, душу і телу атмасферу, все нормально. Але калі ўжо там ЗША прыгадалі, тут мяне папрасілі спытацца вашага меркавання з нагоды дэбатаў, якія адбываліся паміж Трампам і Байденам. Я разумею, вы тут эксперт па ўсіх пытаннях, таму што можете, вот як можете яго пракаментаваць? Я, конечно, как бы з вялікай здзіўленнем там пэўныя тэзісы пабачыў, таму што, ну, здавалася б, такога ўзроўню палітыкі, такой вось краіны, лідара дзяржаўнага, і калі там ідуць там, а ты спорна акторкай спаў, а у вас там яшчэ там нешта, ну как-то вот мяне гэта здзівіла, таму хочацца ваша ўражанне пачуць. Слухайте, ну калі глядзіш на гэта, то разумееш, што тое, што зараз адбываецца ў Коордынацыйнай радзе, гэта яшчэ не фінал, можа быць і значна горш. Ага, то есть высветляць, з кім спаў Кныровіч і Курэйчык. Так, ну напэўна так можна ўзгадаць там, і хто ў цябе там дзеці, дзе ты быў до 20-го года і так далей. Я бы прапанаваў нашим гледачам агулам глядзець на тое, што адбываецца у ЗША, што зараз адбываецца на гэтых дэбатах паміж Трампам і Байденам, выключна як на галівудскую стужку. Не дадаваць гэтаму нікага такога асабістага значэння. Чаму? Таму што ў іх унутры ёсць свая такая унутраная павестка, і гэтай палітыкі зараз кажуць тое, што ім напісалі маркетолагі, гэтыя самыя паліттэхнолагі. Тое, што адбіваецца на гэтых адзінках рэйтынга, якія вельмі важныя для таго, каб гэты выбары ў лістападзе ўсё ж такі
ну, перамагчы апанента на гэтых самых выборах. Гэта не мае дачынення таго, што будзе адбывацца далей. І самае галоўнае, я упэўнены, што Трамп і што Байден будуць падтрымліваць Украіну, будуць выдаткоўваць на яе грошы, што ніхто не аставіць Украіну сам-насам з расійскай агрэсіяй. Ёсць розніца ў шчагулах, у дэталях. Ёсць розніца. Трамп кажа, навошта нам просто дараваць гэтыя грошы, калі мы можам іх пазычыць і падараваць все ж таки ад Украіны ісці па шляху дэмакратыі, ну, нешта патрабаваць і потым как бы іх скасаваць гэтыя даўгі. Можна дзейнічаць так, можна дзейнічаць па-іншым. Але я упэўнены, што Трамп, што Байден будуць аднолькавыя ў стаўленні да Расіі і аднолькавыя стаўленні да Украіны. І тое, што зараз гучаць, ведаеце, нейкія прамовы наконт таго, што там трэба зрабіць тое ці тое, гэта ўсё ж таки такая выключна перадвыбарчая рыторыка і нічога больш. Таму я пачытаў, я паглядзеў там нейкія такія кавалачкі таго, як яны спрачаліся паміж сабой. Стаўцеся да гэтага як да галівудскай стужкі і не поле за тое. Ну да, ну што ж, раз ужо узгадаў спрэчкі спадар Александр у каардынацыйнай радзе, то ведаеце, такое адчуванне, што гэта не спрэчкі, а там высвятленне адносінаў усіх з усімі. Ну, прынамсі, калі чытаць чат, тэлеграм-чат у каардынацыйнай радзе. Дарэчы, вы памятаеце, як на пачатку нашай размовы Александр Кнырович как бы пахваліў нібыта мяне, параўнаўшы з маім калегам Паўлом Свердловым. Такім чынам, нібыта хацеў звесці нас у нейкім супрацьстаянні, каб мы тут пачалі разбірацца, разборкі паміж сабой утвараць, як яны там у каардынацыйнай радзе. Скажыце мне, калі ласка, што там у вас адбываецца? У мяне ўвогуле такое адчуванне, што вы там, спадар Александр, заканадаўца мод таких палітычных, тому что ўсё потым усе спрэчкі сводзяцца до того, что а вот раз Кнырович, то тады і я. Вот что вы там, да чаго вы давялі ўсю эту сітуацыю? Ну, вы ведаеце, калі вы пытаецеся, да чаго я давёў гэтую сітуацыю, то трэба запытацца у тых людзей, якія пішуць такія глупствы ў гэтым самым часе. Таму што з аднаго боку яны кажуць, мы тут большасць, мы все вырашаем, а потым ідзе той самы тэкст, што вінаваты Кнырович. Так вы большасць или вінаваты Кнырович? Ну, трэба ўсё ж такі неяк разабрацца паміж сабой унутры, хто ў чым вінаваты. Але гэта жарты. Што ж датычыцца менавіта таго, што адбываецца зараз? Зараз адбываецца скасаванне агулам працы каардынацыйнай рады цалкам. Чаму? Таму што вось гэта канструктыўны працэс, на які мы ўсе вельмі разлічвалі, працэс працы над змяненнямі асобных радкоў у статуце каардынацыйнай рады, які павінен быць прыняты 2/3 галасоў і ўсё ж таки павінны рухацца далей. Ён прыйшоў да вельмі такога дзіўнага для мяне выніка. Ведаеце, прапрацаваны гэтыя папраўкі ёсць 5 пунктаў, якіх мы адрозніваемся. Зараз гэтыя пункты выстаўлены на галасаванне ў каардынацыйнай радзе. Але, ну вот ведаеце, калі у некам беларускам парламенце прымаюць законы, то там ёсць працэдура. Як яна выглядае? Тыя чыноўнікі, якія ініцыявалі гэтыя законы, яны прыходзяць у гэту самую авальную залю і распавядаюць дэпутатам, якія ўсё роўна прагаласуюць за, але распавядаюць, для чаго патрэбны гэтыя законы, якія будуць вынікі выконвання гэтых законаў. І для гэта маюць магчымасць задаць пытанне, атрымаць адказы, выказаць свае думкі з гэтай нагоды. Яны, магчыма, ні на што не ўплываюць, але ўсё ж такі ідзе абмяркоўванне таго, што адбываецца. У нас атрымалася як? Працавалі, зрабілі нейкі праект, потым павінна было адбыцца агульнае паседжанне, на якое павінна, мы разлічвалі, што прыйдуць тыя людзі, якія прапануюць ці іншыя папраўкі. Мы ўсё ж таки зможам іх публічна запытаць, чаму прапануеце, например, тое самае прагоннае права. Чаму вы забараняеце дэлегатам складаць новыя фракцыі ў каардынацыйнай радзе, напрыклад, ну і шмат чаго іншых. Але не. Але дзіўным чынам чамусьці не адбываецца ніякага агульнага паседжання, а дэлегатам зноў прапануюць проста прагаласаваць.
Ну, просто поднять руку и сказать, ты за, ці супраць. Те самые поправки, якія зараз ёсць, там 5 поправок, яны, конечно, означают фінал Координаційнай рады як дэмакратычнага воргана. Таму што яны ўсе накіраваны на тое, как было вельмі так спрыяльна для вельмі условнай большасці рабіць тое, што хочацца, ну вот сёння, калі б мы пажадалі, напрыклад, по гэтаму рэгламенту, я не ведаю, што напісаць прапанову Пуціну в тым, што давайте аб'яднацца з Ціхановскай, то по тому рэгламенту, які зараз напісаны, гэта можна зрабіць, не ўлічваючы мнение дэлегатаў, якія з гэтым не згодны, і даже не пускаючы іх в эфир, каб яны нешта публічна сказали да выбаршчыкаў, якія за іх галасавалі. У выніку, ну ведаеце, меня лишили моих прав як дэлегат. Ну, вот я различивал, что я смогу не подискутовать все-таки с теми, кто... Так, спадар Александр, я читал чат, я бачу, вам скинули спасылку на пасяджэнне, дзе павінна была працоўная група абмяркоўваць усе вот этыя прапановы па праўках. Вы не пришли. Ведаеце, давайте так, заўсёды есть працоўная група, а есть потом агульнае паседжанне. И у статуце, и у новым, и у старым написано, что галоўнае все ж таки в орган гэта агульнае паседжанне, якое прымае рашэнне. Тое, што там недзе працуе некая асобная працоўная група, так яна заўжды працуе. Гэта не адмяняе статус, ні стары статус, ні новы перапрацаваны статус. Да, і ну гэта вельмі дзіўна. Вы мне скінулі спасылку за 2 гадзіны, каб што? А калі б я, ну ведаеце, працаваў у гэты момент, ці ляцеў как бы кудысьці в, не ведаю, Парыж, гэта азначае, што ўсё, я не маю магчымасці задаць пытанне, атрымаць адказ і неяк адрэагаваць. Ведаеце, наогул зараз прапануецца сам парадак прыняцця рашэнняў не тым чынам, якім был раней. Раней у нас было галасаванне ў Тэлеграм-чаце на працягу 72 гадзін, і кожны, хто меў жаданне аддаць свой голас за тую или иную прапанову, меў гэтую магчымасць. Не, зараз нам прапануецца усе рашэнні прынимаць непасрэдна онлайн тады, калі будзе адбывацца агульнае паседжанне. Вось ты прыйшоў у чацверг, не ведаю, 8 гадзін на гэта паседжанне, ты прагаласаваў. Калі тебе нешта замінае, калі ты знаходзішся ў іншым часавым поясе, калі у тебя на гэты час прызначана, не ведаю, вяселле дачкі, ці калі ты ў гэты час працуеш, цяжка працуеш у бедрумкі, гэта азначае, што ўсё, рашэнні будуць прымацца без тебе. Адбываецца такая дурата. Гэта, конечно, зачыняе дзверы Координаційнай рады, зачыняе будучыню для Координаційнай рады. На жаль, яна адбываецца, і, на жаль, конечно, гэта вельмі і вельмі сумна. І я бачу, як людзі, да якіх у меня ёсць давер, да якіх я стаўлюся з вялікай павагай да іх мінуламу досведу, да іх как бы, ну, магчымасці працаваць. У першую чаргу гэтыя людзі гавораць аб тым, што ну ўсё, трэба сыходзіць, трэба зачыняць гэтыя дзверы, і хай там себе гэтая большасць робіць ад лица большасці тое, што яны самі лічаць праўдзівым. Будуць у нас, ведаць, замест Координаційнай рады у нас будуць такія ігры БРИКС, дзе ёсць как бы Расія, якая перамагла ўсіх. На іграх БРИКС, на якія ніхто не прыйшоў. На жаль, гэта так. Слабая надзея у меня есть, што ўсё ж таки дэлегаты не падтрымаюць гэтыя 5 паправак, але гэта толькі надзея. Дарэчы, вось ці не перабольшваеце вы ўсё ж такі наконт абвінавачванняў з увядзеннем прыгоннага права? Ну вот сапраўды неяк вот дзіўна гэта выглядае. Я, правда, до конца не разабраўся, я чытаў там іншыя аргументы вашага альтер-эга Курэйчыка, вот, ну как бы ён там кажа, што няма нічога такога. Слухайте, маё альтер-эго Курэйчык, будем лічыць, што гэта так. На простым эфіры в аўторак, когда я его запытаў, ці падтрымліваеце вы паправкі, якія забараняюць ствараць новыя фракцыі і забараняюць пераход з фракцыі в фракцыю, а на той момант в аўторак яшчэ было прапісана менавіта гэты радок, і было прапісана, што блок Латушкі за выступае менавіта за гэта, за тое, каб дэлегаты не мелі магчымасці не сысці как бы са сваёй фракцыі, не зрабіць некую новую фракцыю і так далей. И он отказал на вопрос. Не, вы что, гэта мы не уносили, я супраць. Зараз ён уже за. Ну, ён, па-першае, ён не ведаў, што ўносілі, потому что не все адсочвае, по-другое, он сказаў, што я почитаю
і выкажу сваё меркаванне. Слухайте, калі мы перагарнем вот з аўторка наш эфир, вы паглядаеце, што ён казаў напрост. Я супраць. Но гэта не галоўнае. Пасля нашага эфира трохи прибрали там формулёўки. Прибрали формулёўку, мне здаецца, что забарона выходить с фракции. Заставили только формулёўку, что немагчыма складаць новые фракции. Но вы мне як демократ демократу откажите. Як можа быць у парламенце, які павінен працаваць 2 гады, забаронена ствараць новыя фракцыі. Калі гэта адбываецца ў парламентах рэгулярна, і калі гэта адбывалася ў Координацыйнай радзе другого склікання, у нас было больш за 10 пераходаў, і у нас стварылася новая фракцыя, гэта была фем-група, якая працавала па сваёй павестцы. Такого ляда дэлегатам павінна быць гэта забаронена. Гэта прыгоннае права. Мне дзіўна, што дэлегаты, якія зараз за яго галасуюць, не разумеюць. Я разумею, што частка дэлегатаў яна у наўпроставай залежнасці ад Паўла Латушка. Мне падаецца, што дачка Паўла Латушка не прагаласуе супраць прапановаў ПАП. Мне падаецца, што супрацоўнікі НАУ Паўла Латушка не прагаласуюць супраць прапаноў кіраўніка. Але ўсё ж такі ёсць іншыя людзі, якія не залежаць ад Паўла Латушка. Що ж таки, я разумею, зараз там нешта там прапрацоўваюць, нема гэта там статута, нема рэгламента, якія там змены там все ж таки прыходзяць, але ёсць вот людзі пытаюцца, і сапраўды узнікае пытанне, калі ўсё ж таки КР пачне працу. Вот МР Беларусян піша: згодны з нядаўным меркаваннем Класкоўскага, пора сканчаць гэты дзіцячы сад і пачынаць працаваць. Іншы пытаюць, калі ўсё ж таки будзе першае пасяджэнне. То есть вот ці можна чакаць, што можа быць, ну прынамсі афіцыйна будзе першае там пасяджэнне, там, ну я не ведаю, там ці это ўжо другое будзе там, а першым было вот калі там збіраліся, але калі вот збяруцца у зуме, не в зуме, и смогут все ж таки, ну как бы сказать, так, вот перед нами такие задачи, вот мы тут вот такие-то люди, давайте там и познаёмим, але вот, ну как бы официально провести суместное першее пасяджэнне. Ёсць размову на такую тему? Ну, я бы адресовал все ж таки это пытанне нашей большасці. Тая большасць, якая зараз лічыць, што яна кіруе Координацыйнай рады. Потому что, по-перше, мы заголосовали. У нас было галасаванне за дату, якая, калі павінна было адбыцца першае паседжанне. Там было 19 і 20 чэрвеня. Мы выбрали, яно чамусь не адбылося. По-другое, мінулым тыднем было анансавана, што першае паседжанне адбудзецца 25-26 чэрвеня. Мы знаходзімся з вами ў 28 чэрвеня, нічога не адбылося. По-трэцяе, я вельмі спадзяваўся, што у нас будзе першае паседжанне, на якім мы будзем абмяркоўваць тое, што я зараз ужо узгадаў. Змены у гэты самы рэгламент, мы будзем дыскутаваць і ўсё ж таки пачнем працу. Но ніякага паседжання не адбываецца. Таму я цалкам згодны з нашим гледачом, то ну трэба скончыць гэта ўсё і пачаць працаваць. Але ніякіх паседжанняў не адбываецца, і адказная за гэта менавіта тая самая большасць. Нагадаю, наша прапанова працаваць па старому статуту і паступова і яго змяняць азначала тое, што можна працаваць ужо месяц таму. Ладно, не месяц, пасля 12 чэрвеня. Можна было працаваць ужо 16 дзён. Але чамусьці было вырашана, па-першае, змяніць статут. Ну, не ведаю, там Курэчык прыпыніў яго, адмяніў как бы рашэннем. Ну, не будзем уже здзекавацца з гэтага, так? Але ну, я нагадаю, што гэта зараз мы не можам, як меншасць у Координацыйнай радзе, паўплываць на тое, калі адбудзецца паседжанне, як будзе працаваць Координацыйная рада. Дэмакратычныя механізмы зараз разбураны. І тая частка, я ще раз падкрэслю, частка інтэлігентных дэлегатаў з вялікім досведам зараз знаходіцца ў вельмі дэпрэсіўным стане, вельмі дэпрэсіўным стаўленні да будучыні Координацыйнай рады. На жаль, гэта вось так, і калі мне гледачы запытаюць: Александр, так а трэба сачыць ці не, я ўжо скажу не. Дарагія мои, ну не сачыце за тым, што адбываецца в Координацыйнай радзе. Калі нешта будзе станоўча, мы гэта побачым. Ну, астатняе, тое, што я казаў уже не аднойчы. У мяне да Координацыйнай рады, да большасці, пасля вось гэтых всех спрэчак за рэгламент, за ўсё астатняе, ёсць 3 прапановы, 3 пытанні, 3 мэты, па якім я буду ставіцца да Координацыйнай радзе. І гэта не азначае там, не ведаю, галасаванне Латушкі, не галасаванне, рэгламент такі ці сякі. Першае, гэта стварэнне таго, што было абяцана,
это стварэнне вот гэтай грамадской палаты НКУ с 30 человек. Это было прописано, калі мы збіраліся праводзіць выбор. Другое, гэта справаздача аб'яднанага пераходнага кабінета перед Координацыйнай Радой, якая павінна адбыцца да канферэнцыі Новай Беларусі. І трэцяе, гэта стратегія 2025 года, стратегія на як бы прэзідэнцкіх выборах у Беларусі. Да яе засталося уже некалькі месяцаў, яна павінна быць прапрацавана ўжо зараз. Двух крыжыкаў нам не прабачаць нашы гледачы. Я прапаную нашим гледачам звяртаць увагу не на ўсе гэтыя мелкія, ведаеце, любіць, не любіць Курэйчык, Наровіча. Ну, кому гэта важно? Калі змены ў Беларусі будуць, вообще, ну, наогул не мае значэння, как бы, як Латушка ставіцца да Наровіча ці наадварот. Я прапаную звяртаць увагу на гэтыя 3 пункты і ставіцца да Координацыйнай Рады менавіта з гэтага пункту гледжання. Я просто вось каментары прачытаю, яны ідуць фактычна адзін за адным. Владимир Кісляк: трэба раз на тыдзень, каб публікавалі кожны, хто што зрабіў, якія планы, параметры, тэрміны. Так, Валентинка: Латушка казаў, усё будзе добра з КС, не хвалюйся, Кнырович, не хвалюйцеся, Кнырович. Гжегаш Ковальский: позор, вот вам и демократические силы тянут одеяло кто как может. Роза Росфорсте: КР другого склікання нам, конечно, усё зрабіў. Ігор Петров: так мажліва лепш стварыць працоўныя групы, чым новыя фракцыі, чаму нельга так, цырк разводзяць нейкі, ну і гэтак далей. Вельмі шмат розных таких каментароў. Усё ж таки, то есть вы лічыце, что все, можно там рыхтавацца, зачыняць дзверы, тушыць святло і там вешаць таблічку «Весь КР пайшоў там куды-небудзь»? Ну, ведаеце, я ж чалавек эмацыянальны, эмацыйны. У меня таксама ёсць асабістае эго, я могу памыляцца. Але калі я гляджу на Светлану Маскевіч ці Розу Турарбекову і бачу менавіта гэта, то я разумею, што я не памыляюся. Што можна ўжо ставіцца да Координацыйнай Рады 3-го склікання менавіта так. Добра, Александр, на завяршэнне нашай размовы, на жаль, сёння у нас не атрымаецца, як звычайна, там на гадзіну расцягнуць, таму што Александра там пэўныя пільныя справы ёсць, таму на завяршэнне нарэшце сур'ёзнае пытанне, а не вось гэта вось усё, пра якое, што мы тут з вами гаварылі, тут прызначэнні, шмызначэнні, там круты, там як вы там назвалі яго, крывы там ці які там. Ой, прабачуся, гэта было, ну, не вельмі прыгожа, прабачаюся. Ну давай, да, як сказаў бы ваш альтер-эго, штосьці ў стыле умкі такое было у вас. Але давайте на сур'ёзнае пытанне. Так что там з дэвальвацыяй? А з дэвальвацыяй ўсё добра, дэвальвацыя абавязкова будзе. Як дэвальвацыя стаўлення беларусаў да Координацыйнай Рады, так і дэвальвацыя беларускага рубля трэба трохі пачакаць. Трохі гэта колькі? Слухайте, ну, у нас засталося, як вы слушна заўважылі, минута, и отказ трохи гэта колькі. У нас есть тренды. Я неаднашасова, у тым ліку з вами Зміцер абмяркоўваў гэтыя тренды, и они никуда не падзеліся, и на іх ужо звярнул увагу и Лукашенко, ён уже патрабуе іх там змяніць. На гэта патрэбна некалькі месяцаў. Гэта па-першае. А па-другое, мы заўсёды не ведаем, у які момант яно стрэльне, што і дзе адбудзецца. Поэтому я бы казаў, яшчэ раз падкрэслі тое, што я казаў заўжды. Калі у вас ляжаць грошы по 13% в белорусском банке, то вы, конечно, вы проиграете. Лепей иметь доллар. Вот так. Калі у вас ляжаць грошы, то вы проиграете. Калі у вас грошей нема, то вы в любым выпадку как бы можете спать спокойно. Нічога не зменіцца. Добра, дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Александр Кнырович, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце. І, можа быть, насуперак ось словам Александра, сачыце за тым, што адбываецца ў Координацыйнай Радзе, таму што раптам, як той казаў, будет очень интересно. Що ж бывае. Дзякуй вялікі, Александр Кнырович, Зміцер Лукашук. Слухайте, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусь. Жыве.